імя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Ходите, поклонимся Богу, укленчим перед Паном, який нас створил, бо Ён Пан Бог наш. Святая мша канцелебравана, это значит, что ей служит два святары. Ксёндз Игорь молится за померлого Ивана Рослика, святая мша григоріянская. Я молюсь об здоровье Божьем благословлении для Ганны у день народжения и ее семьи. А как мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Всемогутному и вам, браты и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу на святейшую, завсёды Іванну Марію, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, добрый Отче, оховай завсёды сям'ю Твоих верных, отуляй нас Своей опекой, бо всю надею мы ускладаем на небесную ласку. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. У год смерті короля Озії я бачив Пана, який сидів на високім і узнесенім троні, а конці його найшати наповняли святиню. Серафімы стаялі над ім. Кожны з іх меў па 6 крылаў.
Яны ўсклікалі адзін да аднаго, кажучы: «Святы, святы, святы, Пан магуццяў! Уся зямля поўная хвалы Яго». І захісталіся вушакі дзвярэй ад гэтага голасу, і дом напоўніўся дымам. І сказаў я: «Гора мне, бо я загінуў, таму што я чалавек з нячыстымі вуснамі, і жыву я сярод людзей з нячыстымі вуснамі. А вочы мае бачылі валадара, Пана магуццяў». Тады падляцеў да мяне адзін з серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён клешчамі узяў з ахвярніка. Ён дакрануўся да вуснаў маіх і сказаў: «Вось дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас Пана, які казаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане. Славлю Тебе усім моїм серцем, бо почути слови вуста моїх. Перед анёлами спеваю Тобі, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане, і славлю ім'я Твоє за милосердность Твою і вірність. У день, коли Тебе покликав, Ти почув мяне, повеличив муц моей души. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане. Прославя Тебе, Пане, усе короли земли, коли почують слови Твоих вуста, і будуть шляхи Пана опевать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане. Твоя правиця ратує мяне, Пан усё зробить за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анёлами спеваю Тобі, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Нагадую вам, брати, Євангелія, якое я обвящав вам, і якое ви прийняли, і в яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвястив вам, коли тільки недарма повірили. Бо спочатку я передав вам тое, що і сам прийняв, что Христос помер за наши грехи поводле Писания, что Он был похованы и воскрес на третий день поводле Писания, и что з'явився Кефея, а потом 12. Пасля з'явився больш чим 500 братам одночасово, больше з яких живе дагэтуль, а некоторые спочили. Потым з'явився Якубу, а потым усім апостолам. Пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як недоношеному плоду.
Бо я найменшы з апосталаў і не варты называцца апосталам, паколькі пераследаваў касцёл Божы. Але з ласкі Божай я стаў тым, чым ёсць. І ласка ягоная, дадзеная мне, не была дарэмнаю. Наадварот, я працаваў больш за ўсіх іх, ды і не я, а ласка Божая, што са мною. Таму ці я, ці яны, мы так прапаведуем, а вы так паверылі. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ідіть за мною, каже Пан, і я зроблю вас славцями людей. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божае. А ён стаяў каля возера Генезарэта. І ўбачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя для улову». Сымон сказаў яму адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на тваё слова закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі. І ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за улову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла ў яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Заведэя, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сённяшнія чытанні Святога Пісання заклікаюць нас распазнаць заклік Бога да кожнага чалавека стаць яго вучнем. Мы хочам прызнаць святую прысутнасць Бога, а таксама прызнаць сваю грахоўнасць, каб стаць пакорнымі прыладамі ў яго руках. Як гэта рабілі прарок Ісая ў першым чытанні, святы Павел у другім чытанні і святы Пётр у сённяшнім Евангеллі. Сённяшнія чытанні таксама вучаць нас, што ў Бога ёсць уласныя крытэрыі выбару людзей, якія б сталі яго вучнямі, служыцелямі і прарокамі. Прадстаўляючы асаблівыя пакліканні Ісаі, Паўла і Пятра як падзеі, якія змяняюць жыццё, чытанні заклікаюць нас разгледзець нашае ўласнае асабістае пакліканне Бога і нашу вернасць і адданасць нашаму Христоваму вучнёўству. Ісая ў першым чытанні і Пётр у сённяшнім Евангеллі выказваюць сваю нявартасць знаходзіцца ў прысутнасці святасці Бога. Другое сённяшняе чытанне апісвае пакліканне іншага вялікага апостала Паўла, які лічыць сябе нявартым гэтага імя апостала.
паколькі раней быў ганіцелем хрысціянаў. Аднак менавіта дзякуючы таму, што гэтыя 3 чалавекі атрымалі цвёрдае перакананне ў іх слабасці і залежнасці ад Бога, Бог падрыхтаваў іх да такой вялікай місіі быць прапаведнікамі Божага Слова. Менавіта цудоўны улоў рыбы па загаду Езуса, апісаны ў сённяшнім Евангелі, дазволіў Пятру знайсці Бога ў Езусе і падштурхнуў яго цалкам аддаць сваё жыццё служэнне Езусу як сапраўднаму вучыцелю. Нам неабходна маліцца, каб нашыя сустрэчы са святасцю Бога прывялі нас да прызнання нашай грахоўнасці і прыняцця таго паклікання, якое Бог для нас падрыхтаваў. Бог, які кліча нас і даручае нас для Яго служэння, хоча, каб мы ўсведамлялі Яго прысутнасць паўсюль і ва ўсіх, каяліся ў сваіх грахах і былі гатовымі гаварыць і дзейнічаць ад Яго імя у нашых жыццёвых абставінах. Калі Ён будзе накіроўваць нас праз сваю ласку і праз Духа Святога. Менавіта моцнае ўсведамленне прысутнасці ўваскрослага Пана у кожным раннім хрысціяніне падштурхнула іх вітаць адзін аднаго асаблівым зваротам малітвай: «Мараната, прыйдзі, наш Пане». Нам неабходна вучыцца практыкаваць выказванне пашаны да Пана. Мы запрошаны выказваць сваю пашану Богу праз адпаведныя жэсты цела. Напрыклад, калі мы прыходзім у касцёл, мы запрошаны праявіць пашану да прысутнага Хрыста ў табернакулюме, зрабіўшы глыбокі паклон або ўкленчыўшы і благаславіўшы сябе знакам крыжа. Нам таксама неабходна ўшаноўваць Бога праз слуханне Божага Слова і актыўны ўдзел у малітвах і спевах падчас святой імшы. Гэтую ж пашану можна выказаць, трымаючы жывое Божае Слова да нас, святую Біблію, на бачным месцы ў нашых дамах і цалуючы яе кожны раз, калі мы чытаем яе. Сапраўдная пашана да Бога натуральным чынам вядзе да таго, што мы будзем шанаваць іншага чалавека, бо Бог жыве ў кожным з нас. Неабходна памятаць, што кожны з нас мае ў касцёле асаблівую місію і таму атрымлівае розны місійны заклік ад Бога. З-за нашай унікальнасці ніхто не можа выканаць пакліканне іншага, за іншага чалавека. Мы выконваем сваю асабістую місію як бацькі, святары, законнікі і свецкія асобы, толькі калі ўмеем спадзявацца на Бога, радасна слухаць Яго, выпраменьваць любоў, міласэрнасць і прабачэнне Езуса і ўдзельнічаць у розных служэннях нашай парафіі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
Адораная надзея вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просячы неабходных Божых ласкаў для Ганны ў дзень нараджэння і для яе сям'і. Цябе просім. Молімся за памерлага Івана Росліка, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Добры Божа, прымі нашыя просьбы і напоўні нас сваім спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалення Своєго, а так само братства і всякостю. Пане наш Боже, Ты стварыў хлеб и вино, каб яны падтрымлівалі наше зямное жыццё. Учини, каб яны стали для нас сакраментом, які дае жыццё вечнае. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. Духом Твоїм У гору серці. зносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і прастаўлялі Цябе ў Тваіх справах, праз Христа нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос,
і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Успоминаючи смерць і з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакалі исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам.
Просим, не зважай на грахи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Воронку Божий, який береш на собі грахи світу, змилуйся над нами. Воронку Божий, який береш на собі грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, Пришел для меня, але скажи тільки слово. будет оздоровлена душа моя. Перед Паном нашим станьмо на коліні, честь найвищешу дай йому люд мирний, моцею віри, збожої крижовой, ён сам приходить у своей любови, на грех и слабость племени Адама. Бог милосердный, с литостью спогляну, роздаямницу слово деловления, дав своего Сына, грешным на избавление. Смалти вяра надали триває, у Євхаристії Ісус пробиває, Божський учитель заповідав учням, как дар збавлення стала нести людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, словы Христа свято вымовляем, ведення дари Духом от Святого перемяняет тело и кровь Христову. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эвхаристичный и пить з одного келиха.
Просім Цябе, дапамажы нам жыць так, каб мы з'яднаныя ў Христе з радасцю служылі справе збаўлення свету праз Христа Пана нашага. Аминь. Святий Архангеле Михайле, Сядьте, калі ласка. Душпастырскія аб'явы. 10 лютага ў панядзелак успамін святой схаластыкі Панны. 11 лютага ў аўторак успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрд. Падчас святой імшы на 18 гадзіне свае абяцанні адновіць Маці Божая, аднаўляе ружа Маці Божай з Люрд. Малітоўнае кола, якое ў нашай парафіі ёсць. У гэты дзень мы асаблівым чынам памолімся за хворых. Буду прасіць Бога Усемагутнага, і асабліва на імшы на 18 гадзіне буду прасіць, каб Бог даў здароўе тым хворым, невылячальна хворым, даў ласку, здароўе, ласку, збаўленне. 12 лютага перад вячэрняй святой імшы ў 17 гадзін адбудзецца штомесячнае набажэнства ў гонар слугі Божага айца Фабіяна. Свае просьбы падзякі можна апусціць у скарбонку побач з рэліквіярыям айца Фабіяна. 14 лютага пятніца свята святых Кірыла, Мніха і Метода, біскупа, апекуноў Еўропы. У гэты дзень ксёндз Кірыл якраз мае свае імяніны. На імшы ў 9 часоў мы павіншуем яго. Святая імша у Стоўбцах кожны дзень, панядзелак і чацвер у 9 і 18, у пятніцу будзе у 9:00 імша і у 13:00 для хворых будзе святая імша, якія прыйдуць к нам, хворыя, інваліды. Мы ведаем, мы апякуемся вось гэтымі групамі і дзетак, і так ужо дарослых моладзей, так, якія маюць інваліднасць. Будзем маліцца за іх у гэты дзень, просячы для іх благаслаўлення, але таксама тым людзям, якія апякуюцца імі. На гэты вось запрасілі нашы валанцёры гэтых групаў людзей з абмежаваных магчымасцяў на гэты дзень, поэтому памолімся разам. У суботу імша будзе ў 9 і ў 19, у нядзелю, як заўсёды. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі ў суботу ў 18:00. Ёсць трансляцыя на Ютубе. Мы ўжо прыбліжаемся, некалькі тыдняў асталося да канфірмацыі, поэтому пастараемся ўдзельнічаць. Я думаю, на апошняй заняткі будзе такі проба, уже так без Ютуба павінны будуць усе прыйсці на апошнюю занятку абавязкова перад канфірмацыяй, каб тут каб ведалі, што будзем рабіць, каб тут мы таксама павінны і пэўную праграму сканструяваць. Я вам дзякую за ваше ахвяраванне на касцёл. Гэтыя ахвяраванні ідуць, мы зараз хочам закупіць і ўжо часткова закупілі дуба на алтар. Мы ведаем, што это даволі такая дарагая гісторыя. Куб дуба такого добрага дошкі каштуе $1400 па сённяшніх расцэнках. І поэтому мы зараз збіраем, каб закупіць гэтага дуба дастаткова, каб можна было дарабіць алтар і паціхоньку выразаць астальныя часткі алтара. Гэта вось на зараз, надалей, там ёсць яшчэ пэўныя працы на вуліцы, але гэта ўжо будзе вясною. Пастырскія наведванні. На наступным тыдні ксёндз Кірыл у сераду наведае дамы нумар 33, 34, 36, 39 па вуліцы Свердлова. У чацвер дамы нумар 1157 па вуліцы Энгельса. У пятніцу дом нумар 13 па вуліцы Энгельса. У суботу дамы нумар 2, 4, 4, 6, 8 па вуліцы Энгельса. Дамы нумар 4, 5, 10 па вуліцы Калініна і дом 11 па вуліцы Царука.
Я буду наведваць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак вуліцы завулак Магістральных, вуліца і завулак Брэская. У аўторак па вуліца і завулак Камарова, вуліца Чарняхоўскага. Сераду дамы ў вёсцы Сцяцкі і Сцяцкі 2, ДУ-4. У чацвер па вуліцах Дружнай, Садовай і Вянецкай. У пятніцу адбудзецца вуліцы Будаўнікоў і Богдановича. Перад наведваннямі вам будуць яшчэ тэлефанаваць. Калі пра каго забыліся, тэлефануйце, записывайцеся ў Ларкуце, у Вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю Найсвятейшаму сэрцу Пана Езуса, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. Я яшчэ, дарагія браты і сёстры, вельмі шчыра прашу, можа, хто слухае па Ютубе і хто можа зараз адносна падрыхтоўкі да душпастырскіх наведванняў. Звычайна робіцца такі невялічкі алтарык, это значыць крыжык, 1 ці 2 свечкі. Можна таксама абраз Маткі Божай невялічкі, калі ёсць, паставіць можна, але таксама свянцоная вада. Калі вада не свянцоная, заўсёды трэба папярэдзіць святара, што гэта вада не свянцоная. Знаете, конечно, у мяне ўжо такая троху выпрацавалася інтуіцыя, і чамусьці так угадваю заўсёды, і заўсёды пытаюся, вада свянцоная, стаяць маўчаць. Не свянцоная. Я говорю, чаму ксяндзу не сказалі адразу. Добра, што ксёндз мае інтуіцыі дагадаўся, што хіба не свянцоная, бо нешта не такая вода. Поэтому я вас вельмі попрошу, заўсёды папярэджвайце, у ксяндза есть с собой малітоўка, малітва, і ксёндз есть таксама, і ксёндз мае сабе сілу пасвянціць воду таксама. І не толькі воду, але і благаслаўленне ўдзяліць таксама, і іншыя сакраменты. Тут, поэтому я вас вельмі шчыра прашу, так трошачкі, каб папярэджваць святара. І старайцеся же ту воду приготовать, а то так, а дзе вода? І начинается беганіна по хаце. Добра, як жонка есть дома, так хутка найдуць, а як нема жонкі дома, я вже заўсёды крычу, нясіце воду у якім-небудзь кружцы, ці ў чым пасвянцаю, хутчэй гэта будзе, чым будуць шукаць воду. Поэтому это такие трошечки справы. И нехай Боженька благословляє. Я еще вас тоже так с практик. Хочу, ксёндз приходит с благословением. Мы повинны это усвядомить. Ксёндз приходит с благословением для дома и для усей семьи. Не так приходить, прийти, добре, заходьте. Добра. Ксёндз приходит с благословением. Вы можем сказать, так, пан Езус, хочешь, то заходь, а не хочешь, вон пошел. У нас повинна свядомість, что это с благословением. Поэтому, и так само вас прошу, так, ксёндз благословляет тата, мама, обычно мама больше стите, молится, а потом начинаю благословлять, из-за кутков вылазят дети, у телефоне сидят. Тоже так, я это кажу так, вы трошечки, я вас прошу, узгадайте, то все приходят, один раз ксёндз приходит у год до вашей хаты, а они у телефоне сидят, что там, не успеют, не догонять кого-то там еще у телефоне, не нагуляются, 5 минут оторвутся от телефона. Ты тоже так, приходишь, сидеть у телефоне, развалился под этим перед компьютером, говорю, что святить тебе и компьютер, ти что, ти як. Выскочу, еще католик, еще до костела ходит. В сердце стане у ксяндза, молодшего не знаю, у старейшего тут становится часами. Хочется водичку так, вылить и на компьютер, и на его, так знаете. Поэтому троху так, я вас вельмі шчыра прошу, так, троху так, калі есть такая магчымасць, калі кого не наведали, закликаю, как быть, довольно так, с повагой отнестись до благословения дома и до молитвы. Это вельми важное для нашего життя. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с духом твоим. Нехай вас благословить и стереже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякує Пану Богу.
Боже, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугаў Твоих, якія пабожным євангельським життям і отданным служенням поширали сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твоего святого, обвяшаючи Слово Твое і удзяляючи святыя сакраменты, а дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняй нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Ти наша маці, заўсёды ласкава, весь світ ахінаєш нябесным плащом, і в моменти бури чуваєш спагана, каб аховаць наш шлях і дом. Марія, Маці Христа, любячага Сына. Марія, Його ти вядзі, апякуйся всімі, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас. У випробуваннях присутная побач, ти, Маті Костьола, нас учиш любить, давать утешение, не смуток і боль.